На выставе представлены унікальныя творы іканапісу і скульптуры, створеныя ў 17-19 стагоддзях на тэрыторыі Беларусі. Можна пабачыць розныя віды драўляных крыжоў праваслаўнай і каталіцкай канфесій з розных рэгіёнаў нашай краіны. В церковном искусстве любых конфессий, православной, католической, униатской, не принято оставлять подписи. Автор их не оставляет. Почему? Он творит это произведение не во славу себе. Произведение создается во славу Господа. Выдатным узором сакральнага мастацтва Беларусі з'яўляецца плашчаніца Ісуса Хрыста, прывезеная з Брэсцкай вобласці. Адноўленая літаральна па нітачках, плашчаніца займае сваё ганаровае месца на выставе, як неад'емная частка храмавага богаслужэння. Все эти уникальные экспонаты были собраны в научных экспедициях. Что-то было найдено в пепелищах, как вот представлено здесь фрагмент скульптуры Иисуса Христа. Что-то находили, что-то просто отдавали для того, чтобы спасти. И эти произведения действительно были спасены в наших фондах. У экспазіцыі прадстаўлены таксама творы народнага мастака Беларусі Михаіла Савіцкага на біблейскую тэматыку. Гэта работы, прысвечаныя евангельскім падзеям з жыцця Ісуса Хрыста.